У другой палове 19 стагоддзя маёнтак Красны бераг належаў генерал-лейтенанту інжынерыі Міхаілу Сямёновичу Гатоўскаму. Потым праз яго дачку Марыю у якасці пасага ён перайшоў да двараніна Вікенція Козел-Паклеўскага, спадчынніка вялізнай уласнасці на Урале і ў Сібіры. Менавіта ён і стварыў пасля унікальны палаца-паркавы ансамбль па праекце пецярбургскага архітэктара Віктара Шротера. Палац з'яўляецца яркім узорам помнікаў архітэктуры эклектычнага напрамка. Памешчыцкая сядзіба, пабудаваная ў канцы 19 стагоддзя з вялікім густам і размахам, уключала ў сябе палац, флігель, гаспадарчыя будынкі, цагляную агароджу з брамай і пейзажны англійскі парк. Палац дзвюхпавярховы, асіметрычны, цагляны будынак Г-падобнай формы ў плане. Пабудаваны ў 1893 годзе, злучыў у сябе рысы розных архітэктурных стыляў. Сілуэтную выразнасць яму надаюць намёты вежаў, мансардныя дахі, эркеры, востраўвугольныя шчыпцы і слыхавыя вокны. Мудрагелістая калярыстыка будынка будуецца на кідкім спалучэнні чырвона-цагляных, атынкаваных і пабеленых сцен, серабрыстых, металічных, чешуйчатых намётаў. У інтэр'ерах захавалася багатая ляпніна, іскусныя фрызы, каміны, керамічнае пакрыццё падлогі. Крышталь, фаянс, парцелян, жывапіс. Стыльная мебля уносілі свой уклад у вытанчаную гармонію архітэктурнага ансамбля. Гэта адзіная сядзіба Беларусі, дзе можна пабачыць такую вялікую колькасць стыляў інтэр'ернай аздобы пакояў. Напрыканцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя архітэктары імкнуліся ўзнаўляць усе стылі, якія толькі існавалі за часы гісторыі чалавецтва. Аздоба ніводнага з 36 пакояў не паўтараецца. Вось ляпніна ў стылі готыкі, затым зала антычная, а па суседстве пакой у стылі маньерызму. Некалькі крокаў і вакол ужо барока, а ў куце ампір. Сустракаюцца ўзоры зусім рэдкай ляпнінай, прыкладам зала Альгамбры.
У даваенны і ваенны час у палацы знаходзіўся шпіталь. Калісьці ў палацы месціліся вучэбныя корпусы Краснабярэжскага сельскагаспадарчага тэхнікума. Будучыя ветэрынары і аграномы пакінулі пакоі з ляпнінай у 1990 годзе. Аднак палац прастаяў без рэстаўрацыі амаль да 2003 года. Менавіта ў гэты час будыніна пачала развальвацца. Але цяпер, на думку старшыні таварыства аховы помнікаў Антона Астаповіча, Краснабярэжскі палац з'яўляецца рэдкім узорам цывілізаванай рэстаўрацыі ў сучаснай Беларусі. Рэстаўратарам даводзіцца выпраўляць і хібы мінулых стагоддзяў. Перад тым, як будаваць палац, дзеля эканоміі сродкаў Козел Паклеўскі заснаваў у Красным Беразе уласную цагельню. Цэгла мела вельмі нізкую якасць, бо выраблялі яе тутэйшыя сяляне, як атрымлівалася. Не дзіўна, што фасады асыпаюцца проста на вачах. Краснабярэжскі палац уваходзіць у дзяржаўную інвестыцыйную праграму. Адноўлены палац абяцаюць адкрыць для турыстаў ужо ў 2010 годзе.